Пімен Панченка. Адплывае на захад гарматны гром. Чытальнік, вучаніца 7 класа, дзяржаўнай установы адукацыі, Парасянская сярэдняя школа, Мацыюк Марыя. Адплывае на захад гарматны гром. Чорны снег і забітых белыя твары. І пражэктар далёкі, светлым багром, п'е маўклівую чырвоную хмару пажар. Не б дабегчы і гэты пажар пагасіць, толькі рана баліць і замала сіл. За плячыма тысячы спаленых сёл і дзясяткі разбураных гарадоў. І я ведаю, гэта яшчэ не ўсё. Это толькі пачатак трывожных гадоў. Вы мне скажаце, будзе ізноўку бэс і дзяўчаткі ў лёгкіх блакітных сукенках. Для мяне ж яшчэ доўга расстрэляны лес, захліпацца будзе дзіцячым енкам. Ад чарэпхі чад і ад бэзу дым. Попел скрыпне ізноў на маіх зубах. Нашай будучыні гады будуць доўга глытаць папялішчу пах. І цагляная чырвань новых міроў на мяне прольецца, як кроў. І за белую вапаню свежых сцен я ўбачу гадзіны чорны шкілет. З чарапоў пустая трава прарасце, лівень змые варожага танка след, а за мною заўсёды да самай труны будзе крушыць праклятая здань вайны.